Экспозиция объединала каля 80 работ, створенных за апошнее десятигоддзе. Гэта библейские сюжеты, живописные подорожжи, сторонки истории Великой Айчыннай войны и імгненні сучаснасці. Над кожнай ёсць пра што паразважаць. Сергей Синяков скончыў Гомельскае дзяржаўнае прафесійна-тэхнічнае вучылішча народных мастацкіх промыслаў, атрымаў прафесію разьбяра па дрэве. Жывапісам зацікавіўся самастойна, вывучаў колеры і тэхнікі. Кожная яго работа – гэта глыбокае пагружэнне ў тэму. Всегда любил рисовать. Особо так не то, что начал. Всегда хотел и занимался. В детском садике цветными карандашами разокрашивали. Потому что акварельками мне нравятся и портрет, и пейзаж, и натюрморт, и исторические работы, и тематические работы, и иллюстрации. И вообще еще нравится скульптура, и резьба по дереву, и лепка. Тут для меня очень трудно сказать, в каком я жанре работаю. Убачыць грані часу можна ў галоўным корпусе універсітэта да 24 лютага. Гэта магчымасць зрабіць падарожжа скрозь дзесяцігоддзе і праз прызму ўспрымання таленавітага мастака адчуць, як пераплятаюцца мінулае, сучаснае і вечнае.